Пра беларускі электрамабіль Лукашенко пачаў казаць яшчэ ў 2017 годзе. Я хочу, чтобы у Беларуси был электромобиль. От этого никуда не уйти, мы можем отстать. Прыкладна тады ж Илон Маск падараваў ему Теслу. Па словах Лукашенко, вядома ж. У меня есть электрическая машина, знаешь ты, наверное, Тесла, я иногда ее тестирую. Маск подарил. Прайшло амаль 10 гадоў, а вось і цяпер там. Навукоўцы ўсё абяцалі, яшчэ трошкі грошай і будзе, але Лукашенко не па дзішах. Ён чакаць не збіраецца. Таму і спытаў проста: дзе аўтамабіль? Электромобиль. Сколько было обещаний? Где этот электромобиль? Кіраўнік Акадэміі навук Кранік спрабаваў аджартавацца, але Лукашенку было не да жартачкаў. Выглядит как Кулрей, строит как Роллс-Ройс, а едет как Короче, Жигули. если я выеду и увижу, что президент за рулем едет этой машины, люди разбегутся. Адразу пасля нарады камітэт дзяржкантролю выявіў: адзінае, хто насамрэч зарабіў на распрацоўцы, гэта кіраўніцтва праекта. Пакуль ішлі грошы, яны атрымлівалі прэміі, надбаўкі і адкаты. Калі фінансаванне скончылася, пераключыліся на новую суперідэю — вадародную устаноўку. І зноў тая ж схема. Цяпер іх чакае іншае месца распрацоўкі